Усім прывітанне, з вами Змейцер Лукашук і як звычайна абмяркоўваем падзеі ў Беларусі за яе межамі са студыі Еўрарады ў Варшаве. Пасля доўгага перапынку выклікана рознымі незалежнымі ад нас, а можа ў пэўным сэнсе і залежнымі ад нас прычынамі не было, але нарэшце з'явіўся ізноўку палітычны актывіст, заснавальнік, сузаснавальнік белага легіёну, кіраўнік хаба робім разам і паспалітага рушэння цяпер уже таксама кіраўнік Сергей Бульба. Добрый дзень, Сергей. Вітаю. Сергей, давай вось адразу вызначымся, каб потым не было прэтэнзій. Пасля нашага эфіра там праз некалькі дзён не ўзнікне ізноўку хваля нейкая інфармацыйная пра тое, як Сергей Бульба аджаў паспалітае рушэнне у каго-небудзь там. Не ўзнікне. Дакладна, зуб абсолютно даеш. Слово офицера. Демократычна, рада камандзіраў, больш таго, это самая абсолютно дэмакратычная працэдура, ўсё кіраўніцтва ПР разам з начальнікамі аддзеламі старых падала ў адстаўку. То бок зараз маю перыяд, калі буду фармаваць новы рад. Адразу ў такім выпадку ўзнікае два лагічных пытання. Першае, што прымусіла папярэднікаў тваіх на гэтай кіраўнічых пасадах рада камандзіраў, як ты кажаш, падаць у адстаўку? Чым прычына? Твоё меркаванне. Ну, глядзі, не ўсе мы як бы так гатовыя гуляць у доўгую. Тыя людзі, якія падалучыліся на хвалі 20-го года, быў вялікі, скажем так, псіхалагічны, эмацыйны, энергетычны уздым. Да, менавіта ў самой Беларусі. І вот на этой хвале багата хто як бы так, вырашыў, што перамены яны хутка, што, тым больш, сапраўды, свабоды прагнуць усе, багата хто, разумееш, незалежна ад палітычнай арыентацыі. Таму, да, багата народу далучылася. Яны доўга жылі ў парадыгме, што сейчас каліноўцы, понимаешь, освободзяць Украіну, потым прыйдуць освободзяць Беларусь. Адпаведна, паспалітае рушэнне таксама рыхтавалася, што зараз мы это самае зойдзем у Беларусі, будзем дапамагаць вызваляць. А аказваецца, прайшоў год, 2, 3, нічого не здараецца. І ў такой сітуацыі як бы людзі, якія не здольныя гуляць у доўгую, яны адыходзяць. Разумееш, застаюцца якраз тыя сістэмныя, тыя, хто здольны, в прынцыпе, як мы белым легіёнам займаліся. Пад уціскам, але ж сістэмна, паслядоўна мы сабе задачу паставілі вырасціць, скажем так, будучы афіцэрскі склад менавіта для беларускай арміі. Мы гэтым паціху займаліся спакойна, паслядоўна, наколькі мелі магчымасці. Такі ж перыяд зараз у паспалітым рушэнні. Пераасэнсаванне, што, для чаго, якая мэта, якая задача структуры. А больш таго, давайце глядзець, мяняецца сітуацыя, мяняюцца адносіны з боку польскіх уладаў. Таму што калі быў ПіС дамінаваў у Польшчы, то было адно стаўленне. Зараз стаўленне другое. Тут, разумееш, тут яшчэ родныя нашы землякі, неяк я не ведаю, чаму так атрымалася, але ж, напрыклад, БТ вельмі растражавала, нейкі быў якраз у Беластоку мітынг, выступае мэр Беластока. І ўсё это адбываецца на фоне, уласна, беларусаў у камуфляжы і ў балаклавах. І потым беларусы здзіўляюцца, што, это ж Прыгожина. Так як бы так польскім палітыкам на сённяшні дзень это вельмі не спадабалася. Так што это была яшчэ адна матывацыя, чаму як бы так было пастаўлена пытанне, каб людзі ў балаклавах больш польскае грамадства не турбавалі сваім этим знешнім выглядам, разумееш? А асноўная, конечно, першачарговая прычына – это пераасэнсаванне самімі сябрамі паспалітага рушэння, тое, што з гэтым наратывам, што хутка мы зойдзем у Беларусь і будзем як бы так адваёўваць Беларусь, яны бачаць, што гэты наратыў робіцца як бы так дастаткова туманным, цьмяным. Слухай, я просто удакладненне. Здавалася б, што Сяржук Кідышка, які быў папярэднікам, што потым Беспалаў, не тыя людзі, якія такія, як кажуць, успыхнулі і не атрымалася за 2 дні, за 3 дні, як у тым меме, і яны ўжо згаслі. Мне такое ўражанне склалася.
ці ўсё ж таки ўсё значна складаней? Все значна складаней, тому што ну рэальная сітуацыя ну, не настолькі аптымістычная шчыра, асабліва па рэгіёнам. Разумееш, ну я вот нездарма пачаў з таго, што 20-й год это вышыня, разумееш? Это ну вот псіхалагічная энергетычная вышыня, і потым зараз мы ідзем на спад. І я зараз рэальна ўсведамляю, што я прыймаю структуру якраз на вот этом спадзе. Таму што ну вот з той вялікай колькасцю людзей, якія адразу запісаліся, якія прагнулі ну вот менавіта да, што мы вернемся ў Беларусь тым ці іншым чынам, яны зараз ну так бы так падрасчараваныя. Плюс да гэтага не трэба лічыць, што это толькі беларусы такія. Разумееш, яна сусветная статыстыка, што калі змены адбываюцца ў краіне, з якой мусілі ўцякаць, калі адбываюцца на першы год, то вяртаецца 90%, калі на другі год 40%, а на трэці максімум 10%. То мы ўжо маем 4-й год. Разумееш? І тут якраз ідзе крысталізацыя, што ну вот самыя ў такіх структурах астаюцца самыя адданыя. Разумееш? Але зараз на фоне пагрозы расійскай, на фоне таго, што магчыма нават вайна дойдзе да той же самай Польшчы, у польскім тым жа грамадстве, у грамадстве, я ведаю, краінаў Балтыі, у Літве, у Латвіі вот педаліруецца такая тэза, што мы павінны рыхтавацца. Нават тыя людзі, хто не вайскоўцы, хто можа быць цывільныя, тыя ж самыя батаны, айцішнікі, але павінны рыхтавацца, хадзіць на нейкія трэніроўкі, на нейкія вышкалы, ну прынамсі, каб хоць нешта мінімум ведаць. Вось такія зараз настроі ў грамадстве. Беларусам што, гэта как бы міма прайшло? А беларусаў у тым-то весь і сэнс, што я ж кажу, што прайшло ўжо колькі гадоў. Так а наперадзе пагроза ёсць, ладно, не вяртанне заўтра ў Беларусь на белых абрамсах, але можа быць давядзецца разам з палякамі супрацьстаяць маскальскай агрэсіі тут на тэрыторыі Польшчы. Ну глядзі, практычная рэалізацыя. Мы, напрыклад, у нашай прасторы робім разам, пачалі ўжо колькі месяцаў заняткі па выжывання, першая медыцына, базавая медыцына, тактычная медыцына. І ты думаеш, што ну вот калі-нікалі прыходзіць чалавек 15, а калі-нікалі чалавек 6. То бок вот вам цікаўнасць да працэсу. Хаця здавалася б, медыцына это тое, што патрэбна ўсім, і тут не абавязкова трэба хадзіць тым, хто ўмее там пацягвацца там 180 разоў. І тут якраз вот у каго ну як бы так ёсць разуменне сітуацыі таго, што сапраўды што можа быць вайна. Но яно, на жаль, практычна ў практычнай плоскасці оно работае вот так. Я якраз вот наведаў зараз сяброў у сталіцы, і якраз сустракаўся это з братнім клубам літвінаў. Ну, то яны тое ж самае гавораць, што разумееш, як бы адгукаюцца спачатку, вот заграюцца, а потым праходзіць ну тыдзень, 2-3, ну і што, ну ўсё. То бок это рэальнасць, это трэба разумець. Я не здзіўлены этому, таму што яшчэ за часамі Белага легіёна я звыкся да таго, што ну вот выкрышталізоўваюцца якраз самыя ідэйныя, самыя адданыя, да. А звычайны народ, вот яно пакуль не дзюбне, што называецца, то не это самае. Ну, нават калі чалавек думае, то ўсё роўна ёсць такія это самыя. Алгарытм цела это лень, ну, то ён усё ж такі перамагае, да, на жаль. Яшчэ одна тэза. Не будзем паглыбляцца у гісторыю, у скандалы, інтрыгі, расследаванні, але калі закрануць вось гісторыю твайго прыхода у моладзевы хаб, то ты прыйшоў туды як крызісны менеджер. Ну, прынамсі, ты пра гэта казаў. Да. Зараз не тая ж самая сітуацыя, не як крызісная менеджера цябе запрасілі? Зараз я свядома, разумеючы, што іду на спадзе, разумеў, што якраз толькі сістэмнай работай, налажваннем паслядоўнай сістэмнай работы, прычым это самае трэба настраивацца ў тым ліку на работу ў доўгую, у тым ліку, да, то я это ўсё цудоўна разумею. І з хабам, да, сапраўды яно недзе так, таму што, ну, з майго разумення, глядзі, я ўвогуле не разумею, прычым бульба да хаба. Ну вот да канфлікту старой, таму што, глядзі, надзорчая рада таго самага хаба замаўляе, дакладней спачатку патрабуе дайце дакументацыю на праектную дакументацыю на суму каля 1 мільёна злотых. Не прадастаўляюцца. Тады надзорчая рада што робіць? Яна заказвае аўдыт. Аўдытарам таксама не прадастаўляецца дакументацыя.
Пасля гэта надзорчая рада абсалютна здаконна здымае выканаўчая дырэктара. То дзе тут рэйдэр Бульба? Слухай, давай не будем ізноўку вяртацца ў гэтае, бо там чорт галаву зломіць, а я не спецыяліст, я табе не это як там называюцца, не які-небудзь з пракуратуры следчы, які прыйшоў, расклаў паперкі, ўсё ведае. Тут трэба глыбока лезці, але вот, дарэчы, ўсё адно, вот калі чытаць зараз каментары, першае, убачыўшы Бульбу ў студыі, што пытаюцца людзі? А что там с домом в Варшаве, что ён аджаў? Першы пытается. Вітаем захопніка беларускага моладзевага хаба, піша другі. Але я пра іншае. Слухай, гэта меркаванне людзей, але можа быць вось такія меркаванні і такі настрой. Ты ж сам бачыў, я думаю, якая была рэакцыя, якія былі каментары, калі з'явілася інфармацыя, што інклюзіўная барыста открывае сваю кропку у памяшканні цяпер уже хаба робім разам. Так. То есть вот можа быть у гэтым, у такім стаўленні, у такім вот, скажем так, іміджы, і прычына того, что люди не асабліва ходзяць на тыя ж самыя заняткі па медычнай адукацыі па дапамозе. Вот з намі зараз частка тых людзей, якая была ў старым хабе яшчэ з 20-го году, калі яшчэ шчырасць была, да, то яны гавораць, што там, ну, вот тое, што ў нас зараз по людзях, это на парадак вышэй, чым тое, што было вот у тым хабе, да. Так што, а вот з гэтымі людзямі я вельмі здзіўлены, наколькі некрытычна людзі мысляць. То бок людзі абсалютна не хочуць узважыць скласці 2+2. Вот это мяне моцна здзіўляе. Я моцна расчараваны ў гэтым плане, разумееш? Ну, это як бы так маё разуменне, але ж. Адкуль? Што? Супаставіць 2+2, калі это самае. Мы живем у правовой краіне, это Польшча, это не Беларусь. Які аджым? І чаго аджым? Для мяне это не камерцыйны праект, шчыра. Это калі для іх, это было рэальнае ІПСО, праведзенае па ўсім інфапоінце. Кім? Для чаго? Каму Бульба так замінаў? Добра, от, дарэчы, мы з табой абмяркоўвалі гэта перад эфірам. Беларускі свет пытаецца: маю одно пытанне, чаму спадар Сяржук сабе ўзяў мянушку Бульба? Ой, не мянушка. Я гадаваўся, я это самае вырос сярод роду Бульба. Это маё родавое. Калі мы памятаем, я таксама, да, як і ўсе, у мяне ёсць тата, мама, а у таты з мамай ёсць свае тата з мамай. Так вот, мои 4 родовые прозвішча — это Чыслаў, Бульба, Шапаровы, Філіпушкі. І паколькі я нарадзіўся ў Менску, да, каля стадыёна Дынама, да, вот па сутнасці каля слаўнага месца, дзе якраз у Менску было капішча апошняе, і дзе аказалася, што парад беларускіх партызан, дарэчы, праходзіў не каля дома ўраду, а якраз вот уздоўж деда. Дед яшчэ стаяў тады на сваім месцы. Каму партызаны прысягалі. А я нарадзіўся там, але ж, ну, неяк нас багата сканцэнтравалася на адной жылплошчы, таму што, ну, маёй мамкі былі сёстры і браты, і ў кожнага свае дзеці. Ну, і неяк так сталася, што ў 3 месяцы мяне аддалі это самае ў вёску, да бабкі. Якраз з роду Бульба. Якая цудоўная, яна не ўмела чытаць і пісаць. І на маё пытанне, хто мы, яна казала: да я не тутэйшая, жывем мы тут. Так от яна гаварыла на такой цудоўнай беларускай мове. Я заўсёды здзіўляўся, як так. Ну, а потым высветліў, што, аказваецца, сапраўды літаратурная мова стваралася якраз на базе, вот, кажуць, такое пад 45 дыялектны, та самае, па дыяганалі, якая закранала ў тым ліку і частку Магілёўшчыны, Бабруйшчыны, да, і Наваградчыну. То вот адтуль засталося, і бабка перадала, бабка ініцыявала. А мамка, вот самая смешная, мамка мяне забрала назад у 6 гадоў. Мамка была выкладчыкам рускай мовы і літаратуры. І яна мяне вельмі так это хутка агрэсіўна пачала пераводзіць на вот, чтоб я это колхознікам, понимаете, не быў, каб я гаварыў, как нормальны гарадскі, понимаете, вот это вот мальчик, да. Але ж накрыла. Вот уже поступіўшы ў мінскае візру, да, у вышэйшае інжынерна-зенітна-ракетнае. Недзе ты ведаеш, калі пачаліся ўсе этой працэсы, 88, 89, калі хто памятае, да, якраз стварэння БНФ тады. Я тады сярод курсантаў, афіцэраў пачаў ствараць першую суполку беларускую, да.
І мы тады ўжо пачалі размаўляць паміж сабой вот па-беларуску. Ты ведаеш, я ў гэтым плане заўсёды дзівіўся, бацька мой это самае. Вот я, ладно, до 6 гадоў гадаваўся сярод сваіх бульбаў, а бацька мой, я здзіўляўся это самае, ён же ж до 18 да арміі фактычна рос. Я калі запытаўся бацька, чаму ты не гаворыш па-беларуску? Это ж родная мова, это ж як бы так сваё, это натуральнае. На што ён абсалютна шчыра вот прызнаваўся, кажа, сын, калі я 40 гадоў вучыў этот русский. І калі я зараз пачну гаварыць назад старацца па-беларуску, то я буду гаварыць як Лукашенко. Ну, усе ж памятаем, як ён это, з якім акцэнтам і колькі памылак было. Так что вот такая вот, это маё родовое, даруйте, это что число, что бульба, да, это все маё. Сергей, давай, каб вызначыцца яшчэ с аднымі там, скажем, накідамі там ці прэтэнзіямі, якія былі ў бок цябе. Вот зараз просто Сергей нейкі под таким нікам наш глядач напісаў: самазванец, можаш узначальваць што хочаш, усе ведаюць хто ты. Ну так вось, адразу фактычна пасля таго, як з'явілася інфармацыя про тое, што ты ўзначаліў паспалітае рушэнне, такі вось добра вядомы у Фейсбуку стары Габрэй Маісей, там ці як ён правильно пішацца, выйшаў з вялікім пастом, дзе ў чарговы раз абвінаваціў СМІ ў тым, што яны не выкрываюць гэтага даўняга агента КДБ і ўсякіх іншых спецслужб Бульбу, які і там пералічваюцца гісторыі, пачынаючы з 96-го года, там ці з якога пачаў здаваць і супрацоўнічаць усіх і ўся направа і налева, і да гэтага часу таксама гэтым працягвае займацца, і сітуацыю з каліноўцамі прыгадаў, усё гэта. Что адбываецца? Я разумею, что не можа там сапраўдны агент прызнацца, што ён агент, но але можа прыйшоў час паглядзець праўдзе ў вочы і сказаць: пусти слезу, да, прости, это сесть тебе на коленки, обнять и сказать: прости, батька. Не, уже без таких нюансов можем обойтися. Ну, нема що признаваться, разумеешь? Каб я, скажем так, пайшоў на супрацу, я б, магчыма, мой лёс быў бы іншым. Мяне б туды ў дэпутаты запустили. Я 2 разы хадзіў у дэпутаты у Беларусі. Першы раз я ўвогуле ўчастую выйграў по дэтэрміновым, выкинули. Приехал полковник КДБ, так это, стоит, молодой человек, можете жаловаться куда хотите, но вы же понимаете, что у нас депутат уже назначен. По-другое, агентов часто вывозят своих у лес закапывать, Я в 96-м годзе, вот глядзі, а тады актыўна удзельнічалі, калі быў яшчэ жывы Ганчар. Тады, калі, старэйшае пакаленне, напэўна, мы з тобой яшчэ узгадаем, калі ён праводзіў свой рэферэндум. Это самае, была ў Беларусі такі палітычны вакуум на пэўны час, калі як бы так, у дзве магло пайсці як у адзін бок, так і ў другі бок. І тады якраз з Масквы праехала эта дэлегацыя. І вот пасля праезду этой дэлегацыі мы тады, у прынцыпе, па лініі Белага легіёна і Канстытуцыйны суд ахоўвалі негласна па дамоўленасці. І адпаведна тады некалькі палкоў мінскага гарнізона былі гатовы выступіць на абарону Верховнага Савета 13 склікання. Я нават больш кажу, вот мой пейджер я тады пакідаў алмазаўцам, алмаз быў гатовы выступіць за нас. Але ж, на жаль, мы тады не скарысталі, але ж, улады надта моцна пакрыўдзіліся. І са мной паступілі вельмі проста. Я на пэўным этапе ўвогуле як бы так здзіўляўся, чаму зусім жывы застаўся. Можа, яны думалі, што сам здохне. Я рэальна перажыў ад колькасці страчанай крыві, да, але ж, мяне вырубілі это самае, пляшкай з гарэлкай па галаве ззаду. То бок, натуральна, у мяне вот, дзюркі былі тут, Это самае, да, вот цераз этой дзюрачкі я страціў багата крыві, да, але ж я выжыў. 3 тыдні потым я ў Слуцку ляжаў у этой же больнице там. Это самае, не самыя прыемныя ўспаміны. Калі ты разумееш, што ты нават не ў палоне, а ты на варожай нейкай тэрыторыі, прыйдуць, даб'юць, не прыйдуць, не даб'юць, хер яго ведае. Але ж тым не менш, неяк іх задаволіла, відаць, тое, што не зрабілі. Далі мне жыць далей, дазволілі, Часто так з агентамі робяць. Потым у 2007-м, калі нас забіралі з Міраславам Лазоўскім за вот этой выбух, калі пакетик з гайкамі взорвалі.
Ну. Вот то же самое, когда нас уже выпускали, это было управление КДБ по Минской области. Это самое, когда нас привезли с Окрестина, это самое, сидит этой опер, такие, хвалюется, видать, достає кушек паперы, так это сарамливо, так не глядячи в очи, пихая в мой бок. Я говорю, что это? Ну, это, может, это, подпишите? Я говорю, что подпишу, блядь? Я для этой краины и так, блядь, десятки разов более роблю, чем все ваша контора, блин, ну. И он, ведаешь, так это выдохнул, это открыл шуфлядку, это листик туда закинул. Ну, коли что, вот, коли что, то вот звертайтесь, все там, типа, да, мы зразумели, что вы там, да. Поважные люди, все, дякую. Вот уся моя вербовка. Ну. Добра, Сергей, вот, дарэчы, давай вернемся до сённяшняга дня, да сітуацыі і твоя ацэнка. Дарэчы, прыйшоў, дзякуй, што глядзіш, прыйшоў выдатны наш знаёмы украінскі палітолог Дмітрый Грамакоў у каментары, пытаецца, ці правільна, я перакладу адразу з украінскай на беларускую, бо ўсё ж таки чытаю я, можа быць, неправільна, таму каб не пакрыўдзіць людзей сваім чытаннем і вымаўленнем. Ці правільна мы разумеем, што палякі падтрымліваюць сілавы сцэнарый павяртання беларускіх дэмакратычных сіл у Беларусь? Як вы бачыце развіццё адносінаў з палком Каліноўскага, асноўныя напрамкі? То есть вот стаўленне польскага, ну я не ведаю, эстэблішмента, можа быть, сілавых структураў, палітычных структураў, да, вось менавіта вот этой тэзы, тэмы сілавога вяртання, ці, скажем, вяртання праз з дапамогай зброі у Беларусь. Глядзі, ну мы ж разумныя людзі, як бы так аналізуем, глядзім. Да, я паўтаруся, што як бы так, адна палітыка была пры тым, калі дамінаваў ПіС, другая палітыка зараз. Это раз. Другое, палякі, ну, сілавы сцэнар, ну, я яго не бачу. Тым больш мы з вами бачым, што былы Савецкі Саюз, ну, Расія, прыхапіўшы Беларусь, закрываецца медным тазікам, да, жалезным занавесам, да. Чаму, у прынцыпе, абсалютна нармальна дапамагае Польшча. Вот гэты плот, які ўжо пастаўлены на беларуска-польскай граніцы. І тое, што наколькі это самая ўся інфраструктура там будзе ўзмоцнена, калі мы ведаем, што Польшча атрымлівае яшчэ 2 мільярды 400 мільёнаў менавіта на ўмацаванне якраз мяжы паміж Беларусю і Польшчай, то ўсё это з аднаго боку абсалютна не сведчыць пра тое, што Польшча збіраецца, што потым з гэтым плотам рабіць. Калі вот, напрыклад, меркаваць, што Польшча збіраецца, да, там это летне вызваляць Беларусь. Там ёсць спецыяльныя вароты, яны адкрываюцца. На колёсіках, да, вот это плот адразу на колёсіках мантуецца, каб яго можна было перадаслакаваць пад Смаленск, да, ці за Смаленск. Ну, это там потым выберем. Там галоўнае, каб трошку яго развесці, зайсці. Так вот, глядзі, это самае. Я цудоўна разумеў, што акрамя Украіны нам ніхто не дасць стварыць беларускую вызвольную армію. І я пачаў пра это рупіцца яшчэ вот інтуітыўна месяцаў за 5 да вайны. Я заручыўся падтрымкай 2 украінскіх генералаў з розных ведомстваў і попрасіў, у прынцыпе, лабіраваць пытанне стварэння менавіта беларускай вызвольнай арміі. Адказ я атрымаў перад самай вайной, дзён за 5. Это самы, калі беларускі міністр абароны патэлефанаваў украінскаму калегу, заверыў чарговы раз, што з беларускага боку ніколі нічога. Але ж пры гэтым, як сцвярджае адзін з генералаў, якіх я прасіў лабіраваць это пытанне, кажа, прасіў, у тым ліку, вы ж крый Божа, не дапусціце стварэння ніякай там вызвольнай арміі. Таму, разумееш, маё стаўленне вот да праекту Каліноўскі, яно было адразу такое, ну, з разуменнем, што ўкраіне будзе дастаткова чыста медыйнага праекту. То бок для таго, каб можна было паказаць, што вот з намі грузіны, з намі чэчэнцы, з намі беларусы, але ж, крый Божа, Украіна не пойдзе на тое, каб рэальна сапсаваць адносіны з Лукашэнкам. 28 гадоў бізнеса, у тым ліку і не зусім легальнага бізнесу, скажем, это ж прыемны бонус у прынцыпе кожнай адміністрацыі прэзідэнта Украіны, это як бы так, ну вот такі вот ценевы бізнес з беларусамі. А хто яго прыкрываў? Ну, натуральна, СБУ з ГУРам.
то за 28 гадоў вот якраз тыя лейтенанты, яны ўжо палкоўнікі, генералы, да. І зараз, наколькі крытычна, я разумею Украіну, Украіне не патрэбна адкрыццё другого фронту. Таму Украіна ўсё зробіць для таго, каб у прынцыпе, ну, як бы так не зачапіць дзеда, не пакрыўдзіць. Яны ўсё ж такі спадзяюцца, што ён быццам бы яшчэ нешта кантралюе ўнутры Беларусі. Не разумеючы, як бы так, не ўспрымаючы на сённяшні дзень, а не складаючы вот тыя пазлы, што дзед фактычна здае ўжо ўсё, што можна. Ён ужо ні на што не ўплывае. І замена Гулевіча якраз на Муравейку, это на НГШ, начальник генштаба, это ўсё ў адным і тым же ж рэчышчы. Глядзі, самая беда на сённяшні дзень Беларусі, вот раней до 2020 года у нас, у прынцыпе, ну, асноўныя тры наратыва можна было выдзеліць. Это, скажем так, пра беларускі, это умоўна савецкія з БССРаўскім налётам, і это вот меншая частка, это рускія, тыя, хто за Расію, за аб'яднанне з Расіяй. То што мы маем зараз? Вот якраз вот этыя хітрыя рускія, яны мімікрыравалі быццам бы пад прыхільнікаў Лукашэнкі, пад ябацік, і рукамі якраз цяперашняга дзяржаўнага апарата беларускага цалкам выціснулі з Беларусі ўвесь пра беларускі наратыў. То бок яго зараз у інфармацыйным полі там не існуе. І яшчэ вішенка на тортик, што называецца, калі Лукашенко пагадзіўся будаваць сваю рэзідэнцыю ў Сочы, то это гаворыць пра тое, што ён канчаткова звязывае свой лёс менавіта з Расіяй. І вот это вот Украіна, я буду рады, калі ўсё ж таки пачуе і зразумее, што Лукашенко насамрэч Расія ўжо не дамагаецца ад яго транзіту ўлады толькі таму, што ён выконвае, ён здае абсалютна ўсё, што ім трэба. Вот у этом бяда. І, по-моему, Украіна это яшчэ не разумее, яна ўсё гуляецца, што быццам бы Лукашенко нешта кантроліць. Чаму гараць нафтаперапрацоўчыя заводы за 1000 кіламетраў ад Украіны, а чаму побач стаіць беларускі, это самае НПЗ Мазырскі? Ну, аргумент такі, што ім не трэба яшчэ адзін фронт. Ім не трэба яшчэ адзін фронт, я цудоўна это разумею. Але ж рэальную разумець карціну і ўсё ж такі пачаць нешта вот на перспектыву вырошчваць было б вельмі разумна, а не гуляцца вот у тое, што яны загуляліся. Мне ў тым ліку частка канфлікта з каліноўцамі палягала на тым, што типа выбірай любую пасаду ў нашым падраздзяленні, мы не дазваляем ствараць яшчэ одно падраздзяленне. Кажу, вы хто? Я кажу, я афіцер, а вы, блин, ну. І я разумею, што я раблю. І я сваім жыццём даказаў сваю адданасць Беларусі, блядь. А тут нейкія чэрці, разумееш, будуць мне это самае загадваць, што мне рабіць, што не рабіць. Дарэчы, тыя ж самыя павадкі ў іх это самае, што контрразведкі Украіны, вот я в Украіну калі заязджаю, уже прыязджаюць контрыкі львоўскія, бяруць спецыяліста по тэлефонах, яны ўжо здароўваюцца, типа, здрасце, вы это зноўку да нас, да, ну давайте тэлефоны, ну. Цалкам выкачваюць тэлефоны, глядзяць, вот так же ж паводзілі сябе ў штабе Каліноўскага, калі вот этой канфлікт мой быў. Цалкам выкачалі тэлефоны ўсе, ну. Что это, хто это дазваляў, бля? То бок там даруе это, вот, все самое херовое яны скапировали, да. Давай, можа быть, от Украины вернемся до Польши, тым больш што паспалітае рушэнне знаходіцца у Польшчы, і мне цікава ўсё ж таки стаўленне і якое яно, можа яно ўжо нейкім чынам праявілася як палітыкаў, так і найперш спецслужб. Я не буду называць імёны, але мне ўжо расказалі пра тое, што ёсць пэўныя прадстаўнікі беларускіх дэмсіл, якія ходзяць по кабінетах спецслужб літоўскіх і польскіх і расказваюць пра небяспеку, якая можа быць з боку беларусаў, а тым больш беларусаў, якія там ходзяць на нейкія вайсковыя вышкалы, там тэракты, агенты і ўсё астатняе. Якое стаўленне? Вот адчуў ты нейкае там, ну, што адчуў, по крайней мере? Ну, натуральна, усе захваляваліся, напрыклад, пасля вядомага ліста пана Сахашчыка, калі ён это самае пачаў расказваць, што вот ён ведае, што быццам бы нехта рыхтуе палёт нейкіх дронаў, на што, ў прынцыпе, усе нармальныя беларусы уцямна запыталіся, да кароля таварышча Сахашчыка якая? Калі ты збярэшся, ну вот калі нехта з беларусаў збярэцца нешта это самае, скажем так, рабіць для урэчышчы аднаўлення канстытуцыйнага ладу унутры Беларусі, то першы, хто яго здасць, это будзе Сахашчык? Я называю рэчы сваімі імёнамі, цытую, да, разуменне. Я, ну вот, глядзіце, наколькі я вот ужо прызнаўся, да, што я ўжо быў у сталіцы, да, у нашай Вялікае княства Літоўскае, да.
І што я там чую? Кабінетныя гавораць, а мы не можам сахашчыка зняць з пасады, таму што мы асцерагаемся, што ён будзе работаць супраць нас. Так ён давно работае супраць вас, ну што тут незразумелае? Ну? Я ўвогуле дзіўлюся, ну вот этой кангламерацыі Азаравы, сахашчыкі. Вот я наколькі чую, я не магу сказаць, это даставерна, недаставерна, але ж вот у Вільні я пачуў ад беларусаў, што, напрыклад, першы, хто блакуе увядзенне вот этого беларускага пашпарта, это Кавалеўскі. Ну. Цікава, да? То бок нейкая кангламерацыя такіх вот людзей. Я быў вельмі здзіўлены, калі вот год таму была канферэнцыя, это новая Беларусь, як яна там у Вільні называлася. І калі яны это самае пасля вот усіх гэтых скандалаў, пасля той ўсёй інфармацыі пра этой губопікі з ГРУ, это самае яны зноў Азарова пакідаюць на пасадзе ў сваім кабінеце. Ну адно толькі пытанне, то што з мінскую каманду не далі, не далі дазвол прыбраць? Всё? То бок мне тут багата што здзіўляе. Ну я ж, слухайце, я ж вот не такі вот дзяцел, які там это самае буду абвіняць кагосьці, што вот самазванцы, не самазванцы. Я як бы лагічна супастаўляю інфармацыю, сумяшчаю, складаю пазлікі. Ну я ж бачу, што гэты праект, ну явно, вот это НГО, якое работае, ну халера яго ведае, ці на самазабеспячэнне, ці на што. Вот можна без конца, глядзі, атрымліваць грошы на дапамогу беглым беларусам, бля. Это ж ласа пастаянна атрымліваць, да? І крый Божа што-небудзь зрабіць, каб прыбраць у Беларусі вот саму прычыну. Ну. Як там, я не ведаю, каму прыпісваюць эту фразу, это самае, ці то, ну, камусьці з белагвардзейцаў, это што пры змене ўлады можна і тых самых извозчиков проституток не мяняць, да? Так вот я б сюды добавіў якраз вот этой вот зборшчыкаў грошай можна таксама не мяняць, яны пры любой уладзе будуць работаць, да? Да, то есть дзіўна как бы такая ситуация вымалёўваецца. Адзін там как бы які павінен гуртаваць беларусаў ходзіць і нібыта расказвае, якія беларусы можа быць там спецслужбам да іх прыгледзецца трэба. Другі па тваіх словах, які мусіць займацца тым, як хутчэй забяспечыць беларусаў пашпартамі, сам тармозіць. Карацей кажучы, шмат інфармацыі. Так, тут пыталіся, а ці рабілі мы ідэю X з бульбай. Я вось зараз адмыслова зайшоў на старонку нашай Еўрарадыё, дзе ёсць архіў праграмаў з ідэі X. Вось, калі ласка, калі камусьці цікава, за 19 верасня 2019 года выйшла в эфир праграма з Сергеем Бульба. Архіў Еўрарадыё і інтэрнэт памятаюць усё, так што можаце зайсці. Тут ёсць і падкаст, ёсць і відэо, можна паглядзець, паслухаць і параўнаць, вот чым адрозніваюцца, скажем, пазіцыя Сергея Бульбы сёння ад 19 года, якую ён агучваў. Так, давай вернемся да дня... Два разы не заходзяць? Ну, вот у ідэю X. Мы з таго часу сфармулявалі, да, вот па лініі Беларусь 2.0 робім разам, мы ўжо сфармулявалі, дапілілі мадэль новай дзяржавы. І мы ее не агучваем, вот до того мы вот чакаем, пакуль вот это НГО у сталіцы, оно там это вот канчаткова як бы так прыляжа на бок, каб можна было выходзіць з новай дзяржаўнай праграмай. Так, Сергей, пакуль мы не пайшлі на іншы бок, давай вернемся да паспалітага рушэння. Я памятаю, калі я размаўляў, што з узгаданым Кідышка, што потым з Беспалавым, шмат размоваў і словаў было пра тое, што ну, недастаткова фінансавання, адпаведна, нема магчымасцей і рыштунак нейкі неабходны для тых, хто прыходзіць займацца на гэтыя вышкалы, нема магчымасці, скажем, нейкія палігоны, стрэльбы і гэтак далей. Ёсць магчымасці гэтую сітуацыю выправіць? Глядзі, ну... Я не зусім разумеў, вот на мяне, напрыклад, хлопцы нашы крыўдзіліся з легіёна, якія даўно ў паспалітым рушанні, яны крыўдзіліся, чаму ты не удзяляеш увагі, чаму ты не ўваходзіш у праект. На што я казаў, што хлопцы, я не разумею, для чаго эта структура створаная. То бок, разумееш, раз на год з'ездзіць это самае вот на стрэльбішча, это не ёсць, это сістэмная работа. На нейкім этапе вот намаляваўся сахашчык, які быццам бы там немерана бізнесмен там з 3 пашпартамі, да.
Ён же ж, дарэчы, так вот маючы 3 пашпарты, ён нават не здрадзіць ні Беларусі, нікому, ён просто паміж пашпартамі выберы больш выгадны. Ну. Так вот я разумеў, што паспалітае рушанне, ён усё круціўся каля паспалітага рушання, я разумеў, што магчыма ён зробіць ну вот максімум, што яны тут могуць дабіцца, это ахоўнае агенцтва імя Сахашчык. Ну, все. Я таму як бы так ну трымаўся на дыстанцыі, на адлегласці. На сённяшні дзень, калі скажем так, ну спад поўны, ужо дальш уласна это ляцець і няма куды, то ўжо можна в прынцыпе брацца, асэнсоўваць тое, што маем рэальна, і як бы так вызначаць стратэгію і сістэмна, нармальна, паслядоўна рухацца наперад. Яно разумееш часта так з людзямі, напрыклад, ну вот калі чалавек ты бачыш, што ну вот ён мае пэўныя здольнасці, арганізацыйныя ў тым ліку, і ты бачыш, што вот пакуль ён это самае на хвалі, то з ім бессэнсоўна гаварыць пра супрацу. А вот калі ўжо чалавек прысеў на сраку, што называецца, пачухаў патэліцу, задумаўся, вот тады ўжо можна пачынаць гаварыць. Да. То бок тут вот недзе прыкладна такі этап, разумееш? Я не зусім, ну давайте будзем рацыянальна глядзець. Я не зусім разумею, пакуль я шчыра, вот моя мэта, паколькі ну вот у паспалітым рушанні ну мы стараемся, каб з аднога боку і была і дысцыпліна, але ж пры гэтым усё было гарманічна, дэмакратычна. Туда на ўзроўні прыняцці рашэння будзе так дэмакратычна ўсё. Я хачу аб'ехаць все, што засталося па Польшчы, паглядзець, пагаварыць не толькі з камандаваннем, а менавіта як бы так і з асабовым складам, пачуць зваротную сувязь. І разумееце, у тым ліку вот развянчаць вот это вот тэзіс про тое, што элітарная структура, элітарная сілавая структура. Я на сённяшні дзень увогуле планую сумясціць Беларусь 2.0 разам з паспалітым рушаннем. Разумееш? Это не ёсць паглынанне аднога другім. Это ёсць якраз вот аб'яднанне мэтавае. Аб'ядноўвацца трэба для нейкай мэты. Вот у нас у легіёне, у Белым легіёне была ў прынцыпе трохступянёвая структура. Трохузроўневая. Першы ўзровень это абсалютна шырокае кола людзей, прыхільнікаў, якія і мысляць так, але ж яны не могуць там у сілу пэўных абставінаў там это на турніку вісець, это самае ці на стрэльніцы пастаянна бегаць у ціры. Ну, это абсалютна шырокае кола, і прычым я табе вот шчыра скажу са свайго досведу, да, канешне, спецзадачы я выконваю, да, як бы так падрыхтаванымі спецамі. Але ж вельмі часта ёсць як бы так, ну, суправаджальныя для гэтых спецаперацый, ну, падрыхтоўчыя. Як то вот у РД мы вывучалі з хлопцамі аперативно-розыскную дзеятельнасць. Ну, для таго, каб вот перад тым, як мы это па сутнасці ліквідавалі РНЕ, там быў цэлы кавалак работы, мы гадоў 5 тым займаліся, разумееш? Ну, і там усялякія людзі былі спатрэбныя, і вот такія, і не такія. Ну. Вот тое ж самае зараз нам трэба ўвесці ў паспалітым рушаннем, значна расшырыць базу. А другі ўзровень будзе ўжо уласна, як бы так, самі рушэнцы будуць выбірацца менавіта вот шырокага грамадскага руха. Да, это уже як у нас у легіёне, для таго, каб стаць легіянерам, трэба было здаць пэўныя іспыты, ну, як бы так, пэўныя нарматывы, пераканаць, як бы так, сяброў, што ты адданы. У тым ліку, ну, правяраюцца людзі, як яны дзейнічаюць у той ці іншай сітуацыі. Як бы так, сумесная дзейнасць якраз аб'ядноўвае. І тут сумесная гаварыльная яна раз'ядноўвае, а вот сумесная дзейнасць аб'ядноўвае. І трэці ўзровень урэшце это мы ўсё ж таки зробім. Ну вот у нас у легіёне быў такі адпаведнік. У прынцыпе, мы імкнуліся да стварэння ордэнскай структуры, сталёвае братэрства. Яно часткова было завязана ў тым ліку, да. Нарматывы, калі хлопцы здавалі на сталёвы берет, былі тыя ж самыя, якія здаюць, напрыклад, у беларускіх унутраных войсках на крапавы берет. Адзінае, што не было зброі, каб это не было канфлікту з уладамі. Ну і плюс да гэтага нашы хлопцы, канешне, каб атрымаць сталёвы берет, яны яшчэ здавалі гісторыю. Былі выпадкі, калі хлопцы здавалі фізуху і ўсё, і спарынгі, але ж пры гэтым як бы так не здалі гісторыю, прыязджалі на Новы год даздавалі, тады ўжо атрымлівалі як бы свой сталёвы берет. Так вот это вот сапраўднае братства. Это тых людзей, на якіх заўсёды можна пакласціся, разумееце? Так што вот прыкладна так я і бачу на сённяшні дзень
Беларусь 2.0, паспалітае рушанне і то бок нам фактычна трэба вырасціць новую дзяржаву. Ідэалогію мы ўжо напрацавалі з 20-го года разам з пратэсным актывам. Ну. А зараз трэба ў тым ліку менеджмент вырасціць пад тое, каб мы, калі прыйдзем у Беларусь, каб мы маглі адразу рэалізоўваць, каб мы маглі адразу будаваць эту Беларусь. Як ты, я просто чуў таксама такія развагі на гэтыя тэмы, ну маецца на ўвазе развіццё вот нейкіх таких вайскова-спартовых ініцыятыў. Чаму трэба будаваць выключна сваё асобна, а калі мы знаходзімся ў Польшчы, не кааперавацца з палякамі? Тут же таксама ёсць, умоўна кажучы, пачынаючы ад стрыбольных клубаў і заканчваючы тэрабаронай. Можа быць, супрацу нейкую з імі наладзіць? Супрацу, да, безумоўна, так а хто супраць? Я тым больш з'яўляюся прыхільнікам, калі ты памятаеш, вот з 13-го года я бегаў па Украіне з праектам Беларуска-Украінскага саюза, як першы крок Бежмор'я. Калі ты памятаеш, я вот часта цытую, калі у вас пані Ананіч адбылася размова наконт увядзення, не ўвядзення украінскай тэлевізіі на беларускую тэрыторыю. Ну, калі яна тлумачыла, да, што ім трэба прайсці паміж нацыяналістамі і рускімі. Так яны ўжо дажыліся да таго, што вот рускія выселілі ўсіх нацыяналістаў, ім уже няма паміж кім праходзіць. Яны ўжо самі на лініі фронту. А яны это, по-моему, яшчэ так і не ўсвядомілі. Ну. Так што, натуральна, я за тое, што нам ці так інакш, маючы вот такога злобнага суседа пад бокам, як Расія, нам так ці інакш трэба вяртацца да нашай гістарычнай сям'і народу. То бок я ўсё-таки бачу, што вот і беларуска-украінскі саюз, і беларуска-польскае збліжэнне, я лічу, што нам прыйдзецца, ну, прынамсі, нейкі рэгіянальны хаўру ствараць для таго, каб мы маглі супрацьстаяць той же Расіі. Так што, ну, называйце по-рознаму, хто як хоча, ну, ВКЛ, не ВКЛ, міжмор'е, не міжмор'е. Но это наш лёс, мы ўсё роўна мусім да этого прыйсці. Так, ну што ж, прыйшоў твой даўні, я так разумею, прыхільнік з Украіны, Лейба Бранштейн. Да. Які, па-першае, сцвярджае, што дык бульбуш выкінулі з белага легіёна. Пра што ён кажа? Працягвае тым, што белы легіён не беў ніякага дачынення да ліквідацыі РНЕ, гэта зрабілі зусім іншыя людзі. Ён брэша як шые. Ну і трэцяе пытаецца: спытайце у бульбы, дзе ён ўсё ж такі дзеў 40 000 еўра, якія ён быў павінен перадаць у ПКК летам 22-го, і чаму яго за гэта збівалі Волат і Брэст. Міфалогія, да? Ну, на што мушу адказваць адразу? Я ўжо, это вот такі поток інфармацыі, што я ўжо... Ну, давай 40 000 еўра дзе? Глядзі, значыцца, это самае Стрыжак, а не ПКК, сабраў на вайну і перадаў нам на закупку аўтамабіляў для хлопцаў. Вот пасля гэтага это самае, да, хлопцам я гэтых грошай не бачыў. Это 27 000, не 40 раз. По-другое, да, я палічыў тады прэтэнзію ПКК, што са Стрыжаком работаць, ну, як бы так, ну, не вельмі кашэрна. Ці сумленна, ну, Лейба разумее, напэўна, кашэрна, да? Ну, мусіць, яму бліжэй, да. То мы по дамоўленасці я вярну тады эти грошы, да, вот роўна як яны прыйшлі на рахунак, прычым я не бачу тых грошай сур'ёзна. Так же ж я папрасіў як бы вярнуць. Вот як 2 траншамі было пераведзена на наш рахунак, так назад яно і пайшло 2 траншамі раз. Ну. Таму што, ну, тую прэтэнзію я палічыў, да, ладно. Але ж асноўнае, паўтаруся, вот для Лейбы, это якраз не ведаю, чую, якраз это Демідзенка з Ванішем, чый загад яны выконвалі, якой украінскай канкрэтна структуры. Но для таго, што каб это самае, ім, канешне, было цікава, каб усе беларусы былі сканцэнтраваны у іх пад кантролем. Усё. Чаму яны былі крытычна супраць для таго, каб не дапусціць стварэння яшчэ аднаго падраздзялення. Глядзі, калі пачалася вайна, я якраз быў это самае у цэнтры Кіева на Майдане. Мае сябры, унцоўцы, якіх я ведаю яшчэ вот з 90-х гадоў, запрасілі мяне туды, і паколькі тады тых блокпастоў было цераз кожныя 200-300 метраў, то, в прынцыпе, да, маё кола было абмежаванае якраз банкавае, інстытуцкае.
І мы з чыноўнікамі Кабміна склалі праект дакументацыі на батальён Беларусь пры прэзідэнце Украіны. То бок ужо не КПКК, да? Ну. Плюс до гэтага вот сваімі інжынернымі мозгамі я это, в прынцыпе, стараўся вот этим вот доўбнем і давесці. Ну. Дарэчы, адхілюся, што Брэст абвінаваціў Демідзенку у тым, што Демідзенка варуга, вот да яго дайшло, што ён нарабіў. І што это Демідзенка ўжо быў уцёк это самае ў Польшчу і збіраўся ў Гішпанію, куды ён жонку даўно схаваў. Ну, пасля абвінавачання Брэста. За дзень да смерці. Тое ж самае Волат. За дзень да смерці это ёсць на відэо, калі ён прызнае это самае, яго запытаюцца, так што это было? Это вочы дол опусціўшы. Ай, блядь, кажа, даеду до Киева, я, кажа, этим штабным ноги попрострелюваю, блядь. Вот это словы Пашки. Ну, Паши Волота, да. Земля ему пухом, да. Так что, разумеешь, усё это, но... По-другое, наконт адсутнасці белага легіёна. Белы легіён ніколі не меў фіксаванага сяброўства. Уласна, чаму нас было цяжка вылічыць. Ну. Таму як бы заяўляць про тое, што Бульба быў выключаны, не быў выключаны, это ўсё херня нейкая. Это вот якраз я расцаніў одно і тое ж самае ПСО, калі на Бульбу пайшоў накат, што Бульба, маўляў, рэйдер, што ён захапіў хаб, вот у гэтым самым рэчышчы адзін з легіянераў, да, у якога, ну, вот такі вот цікавы ёсць у нас легіянер, у якога то самае дзедушка, зампрэд КГБ, баця Газпрому узначаліваў по Беларусі. Вот это легіянер, да, пачаў тут муціць і пачаў это самае заяўляць, што это самае, што яны ёсць сапраўдны легіён. Я не стаў нават не спрачацца, не сварыцца, таму што, разумееш, яно як бы так каштоўна дзеяннямі, не словамі, а дзеяннямі. І я разумеў, што вот сярод тых людзей, якія, ну, там ёсць класныя байцы, але ж якія 30 гадоў ўжо рыхтуюцца да вайны, хутка ўжо другі этап вайны закончыцца, некаторыя так і не даедуць, да. То бок я абсолютно спакойны, хай хлопцы зробяць нешта. Вот каб можна было сказаць, да, што яны працягнулі нейкую традыцыю. Плюс да гэтага мы с тобой гаварылі, вот, што вот тое аб'яўленне пра тое, што вот белы легіён, там типа сапраўдны з'явіўся. Ну, слухайце, ну, мы не аднаўлялі легіён, я паўтаруся ў 2017-м, пасля таго, як закончылася крымінальны пераслед белага легіёна. У нас тады ўзнікла, да, спакуса, як бы аднавіць легіён, таму што, ну, улады такую шалёную рэкламу зрабілі, да. І мы это абмяркоўвалі, паміж сабой збіраліся, і мы вырашылі выключна для таго, каб не падстаўляць нашых сяброў, якія ўнутры Беларусі, якія ў тым ліку, я нагадаю, што каля 40 афіцэраў беларускіх сілавых структур праходзілі па справе, іх цягала ваенная контрразведка. Каб не падстаўляць гэтых людзей, мы вырашылі, што не будзем аддаўляць белы легіён. То пра што размова, пра што вот этой вот глупствы? Пра ліквідацыю РНЕ я ўжо гаварыў, вот пасля смерці Мірыка, я ўжо мог пра это спакойна гаварыць. Недзе гады 4, як мінімум, Мірык узначаліваў Лазоўскі падраздзяленне РНЕ. Да, всё падраздзяленне было нашым. І мы вялі вот гэты праект, мы іх доўга вялі, суправаджалі, вылічалі знутры хто пра што. Таму вот тое, што піша Лейба, ну, яму з гэтым і жыць. Ну. Добра, на жаль, трэба завяршаць нашу размову. Святлана, якая піша, у дадатак да рэйдарства цяпер будзе абліваць брудам Стрыжака. Ну, я не бачыў такога, не пачуў, дзе вы там пачулі, каб ён абліваў брудам Стрыжака. Можна пераслухаць па заканчэнні, але наколькі я разумею, акурат такі былі нейкія там непаразуменні, назовем это мягка, паміж ПКК і Стрыжаком, а ніяк не паміж Бульбай і Стрыжаком. Але Сергей, я думаю, что, на жаль, мы сёння хоць пытанні яшчэ і засталіся, але трэба завяршаць нашу размову. Я спадзяюся, что тое, что ты будешь далей рабіць у паспалітым рушэнні, дасць падставы для того, каб працягваць гэтае абмеркаванне. Я думаю, что праедзешся, пагаворыш с людзьмі і потым сустрэнемся, каб падвесці вынікі і вынесці нейкі такі вердыкт, назовем, ці ёсць спадзяванні, што нешта з гэтага праекта атрымаецца ўсё ж таки выцягнуць. Дзякуй вялікі. Сергей Бульба, Зміцер Лукашук, слухайце, глядзіце, а далей у нас в эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя Х, і гэтым разам у нас у гасцях навуковец Сергей Бесараб. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся, калі для вас гэта бяспечна. Жыве Беларусь.